Вітаю, сябры, вітаю ўсіх на канале Аба. Хто глядзіць, далучыўся, напішыце, калі ласачка, ці бачна, чутно нас. Сёння ў нас незвычайны выпуск рубрыкі «Літаратура і кава», у якым мы спаткаемся з рознымі літаратарамі. Але фармат будзе ўжо не новы, ён у нас уже і быў раней. Сёння ў нас будзе спектакль. І не просты спектакль, а інтэрактыўная казка-гульня паводле твораў нашага выбітнага класіка беларускай літаратуры Владзіміра Караткевіча. Будзе называцца спектакль «Владзімір Караткевіч і дзіва аднавокае». З вядомымі вам уже, хто глядзіць нашыя рубрыкі, акторамі Аленай Баяравай і Васілём Дранько-Масюком. Таму заставайцеся з намі, клікайце сваіх сяброў, бо будуць і файныя лялькі, і востры сюжэт, і сапраўдная магія тэатра. І я зараз перадаю слова нашым акторам. Прывітанне! Привітання, здорово! Что мы для вас подрыхтовали? Так, бо мы не с пустыми руками, калі лазачка. Так. У нас шмат, что ёсць для вас, абсолютно шмат чаго. Бо мы не просто люди, мы ніякі нават не Алена и не Василь. Кто сказал, что мы Алена и Василь? Ты Алена? Не. Ты Василь? Не. Конечно. Это у нас Абдул. Джабар. Так, Джабар, так. Ну и я буду, это Карым, так. Абдул, Карым и Джабар. Мы трое, як вы самі, магчыма, здагадаліся, мы гандляры, так. Мы гандляры, мы гандлюем шмат чым. О, бачыце, вось гэта цудоўнае смарагдавае палатно. Гэтае палатно любіў насіць князь Вітаўт. Князь Вітаўт любіў насіць. Яно яго аберагала ад стрэлаў, аберагала яго ад кінжалаў, ад всяго, калі лазачка. І так, як мы прадаем гэтае палатно, гэтае цудоўнае палатно 15-го стагоддзя, якое і моль не згрызе, то, конечно, мы прапануем самую милую сумму. Давай, колькі будзе ў далярах? Пачатковая цена $5000. $5000 за такое полотно. Набывайте, и будете счастливые. Так. Ну, а далей? О, цудоўныя залатыя подносы. З гэтых подносаў ела королева Бона і виноград, і іншыя прысмакі. О, я все просто адчуваю нейкім святым з гэтым подносом. Набывайте наши подносики. Сёння спецыяльная, конечно, для вас прапанова. Нядзеля, таму кошты вельмі танныя. І колькі гэта каштуе? $999 и $999. О, як цудоўна, купляйте. Это я сам здабыў. Будете есть и будете счастливые. Ну, а далей, пасля подносаў, конечно ж, на подносе павінна нешта быць. І гэтая нештачка... Джабар гэта вельмі любіць. Гэта карлікавая полеская капусточка. Не ешь капусточку. Гэта для наших цудоўных гледачоў. І кожны качанчык каштуе €1000. О, зусім мало, €1000. Ну, купляйте. Там стойте витамину. Витамин D, витамин F, витамин Е, Я. О, а гэта самая лепшая витаминизированная рэч. Бутэлька такійскага квасу на мяду. Так. И всего только $1000. $1000 за кійскі мядовы квас. Боже мой, ён такі папулярны, такі смачны, ён даць вам сілы на доўгія гады. Ну а пасля такійскага квасу, конечно, захочацца пастукаць у бубны. Калі вы себя адчуваеце адзінокім, пастукайце ў гэтыя бубны, скажем, 2 гадзіны ночы, і адразу да вас прыбягуць усе. Гэтыя бубны нікога не пакінуць абыякавым. Ну, а як вы пастукалі, то можна і пагуляцца ў іншыя гульні. О, гэта пчолкі балгарскай працы 17-го стагоддзя і мішка 18-го стагоддзя. Цудоўныя лялечкі. Я іх вельмі люблю ў іх гуляцца. І яны каштуюць? €560. €560 зусім копеечкі.
560 евро за кожную лялечку. Думаете, куплять, не куплять? У конце спектакля, калі ласачка, пишите нам у комментариях, что вы выбрали. Але гэта еще не все. Глядите, что у нас есть. Які цудоўны клубочек. Гэты клубочек, як у той казцы, выведзе вас з любого лабірынту. А сама вяровачка, калі вы захочаце каго-нибудь звязаць, то ён не вырвецца ад вас, ці яна ніколі. Гэтая супермоцная вяровачка, гэты суперчароўны клубок каштуе, каштуе! На! 333 доляраў. 333 доляры, зусім копейки, зусім танна. Купіце вяровачку, будете вельмі шчаслівыя. О, цяпер наш Карым дастае нешта вельмі сур'ёзнае. Покажи бліжэй, каго ты там люляеш? Гэта астанкі святога Генезія. Мы шмат дзе былі ў манастырах. І вось у Полацкай Сафіі мы за некалькі бочак такійскага квасу абмянялі, мы ім квас, а яны нам астанкі святога Генезія. Гэта апякун артыстаў, апякун усіх тэатралаў, нават адвакатаў і натарыусаў. Спадзяюся, нас слухаюць і глядзяць адвакаты. Набывайце сабе гэтыя астанкі. Яны вашай справе зробяць толькі шчасце, толькі ўдачу прынясуць. І кожны пальчык святога Генезія каштуе 550 тысяч злотых. 550 тысяч злотых за мизенчик святого Генезия. Это выдатная цена. У нас вельми танно. Але самое важное, маски. Мы ж не только гандляры, мы и артисты. Мы сябруем и з Мольером, и з Владиславом Голубком, и з Аляхновичем. Ой, мы взяли лепшие веселые масочки. Вось, коли вы их купите, то веселый настрой у вас и у ваших ближних будет заўсёды. Только вас огорне смутноглядство. Оденете туете эту маску, и все вы будете счастливые. Сегодня зусім танные кошты, и за кожную маску вы... 333 доляров. Ну, 333 доляры. Чаму бы не? Але самое важное не гэта. Вось яно! Так, вось яно. Гэта Владимир Караткевич. А там унутры ягоныя рукапісы, яго рэдкія казкі, нават 3-я і 4-я частка романа «Каласы пад сярпом тваім». Мы, калі плылі да вас, мы плылі праз моры, акіяны і рэкі. І вось, калі мы праплывалі па рацэ Дняпро, мы спыніліся ў горадзе Орша, дзе нарадзіўся Владимир Караткевич. Так! І мы ў яго таксама на некалькі бочак такійскага квасу мы абмянялі. Мы ему квас, а ён нам свой унікальны рукапіс. Калі мы паглядзелі, якія там гісторыі, зразумелі, яны бясцэнныя, і мы можам адзінае, што разыграць тую ці іншую казку, каб вы зразумелі, наколькі гэта дзівосна, наколькі гэта цікава. Гэтыя казкі робяць нас нечаканымі. Абсалютна нечаканымі. Вот паглядзіце, вельмі мілы Джабар. Так, ну такія ёсць. Мілы Джабарка. А ў гэтай казцы ён нас будзе лютым монстрам. Ён будзе пачварай. Вот такі прыгажуны пачвара. Можете уявіць? Дык вось, уявіце. Быў Джабар. А стала... Дзіва! Дзіва аднавокая. І гісторыя наша будзе называцца «Прыгоды дзіва аднавокага». І не толькі. Але наша трансфармацыя працягваецца. У нашей гісторыі будзе яшчэ і хітры вынаходлівы мужик. Хто ж будзе мужиком? Паглядзіце, гэта вы ўжо бачылі. Шмат садавіны, гародніны, палеская капустачка. А зараз робім хаба-рага-дуба-даба, хаба-рабадай, хаба-раба-дуба-даба, хаба-рабадай. І цяпер была садавіна і гародніна, а стаў самы праўдзівы мужик. Вот такі мужик. Веселый мужик, усміхаецца мужик. А чему он усмехается? Ну так это абсолютно зразумела. Ён усмехается, потому что настрою самый-самый файный. Ён только что продал 35 бочек меду королеве Боне. Иди, радостный мужик, по лесе, певая песню. Туман плыве з низины сивы, над Нивой голой и пустой. Глядите, заяц варить пиво, жартуют люди.
меж собой жартуют люди меж собой. Мужик добро выпил пиво и не толькі, побач з ім лётаюць вясёлыя пчолкі, Геля і Меля. Эх, добре живется, Геля! Добре живется, Меля! Гош! Як столно, что тут вокол самые верные, цудоўные сяброўкі і сябры. Толькі так сказал мужик. И раптам аднекуль з'явілася страшная, лютая, страшнейшая нават за самага апошняга чорта, страшнейшая за самую апошнюю кікімару. Яе нават баяўся сам лясун, яе нават баяліся ўсе, нават кадук баяўся. З'явілася і наскочыла на мужика дзіва аднавокае. Гопля! Тра-ля-ля! Ну все, капец тебе, мужик, буду тебя есть! Стой, не трэба, не ешь меня, навошта мяне есці? Сумно мне, мужик! Никто не хочет со мной гулять! Ни лесовик, ни ляцун, ни русалки, ни нават самая пошняя кикимора! Слухай, калі тебе сумно, я не ведаю, што мы з тобой можем гуляць. Мне тут ні мяча няма, няма нічога іншага, ні футбол, ні хоккей не зможем сыграць. Але хоч я тебе буду забаўляць цікавай казкай. О, дзівосная дзівенька. Дивосная? Дзівосная дзівенька, так. Яшчэ ніхто ніколі мяне не называў дивосной. У мяне Нават самая апошняя кікімора. У меня есть для тебя выдатная казочка. Послухай, коли сподобается, может быть, ты меня нават и отпустишь. А? Ну, давай паспрабуем. Сядай там вот на той пянёчак ззаду. Сядай, і зараз я тебе расскажу казку. І мужик пачаў думаць, яго пашла над голова колом. Боже мой, якую казку расказаць. Так, ён пачаў вспоминать, і раптам вспомніў любимую казку, якую ему рассказывал дядуля. Казка гэта называлася «Хан Бату і таямнічы стары». Слухаем уважліва. 12 стагоддзе. Бязлітасны, непераможны хан Бату атрымлівае перамогу за перамогай. А, так, гэта я, бязлітасны, непераможны хан Бату, і я заўсёды атрымліваю перамогу за перамогай. Бо я бадзёры, я спартыўны, і я вясёлы. Колькі я ўсіх ужо ў рабства ўзяў. О, беларусы, прыйшла чарга беларусаў, так, што тут ёсць? О, полеская карликовая капусточка. Які делікатес, божечки ты мой. Обовязково з'ем. Ведаеце, у меня шикоўны сёння настрой. Просто дивосны. У меня ж сёння дзень нараджэння. Мне исполняется 45 годиков, калі лазачка. Давайте все разом повіншуем. На лік 3. И... З нараджэннем цябе! Мяне! З нараджэннем цябе! Мяне! З нараджэннем цябе! Мяне, толькі мяне з нараджэннем, боже мой, які шчаслівы. Я ж до вас так само не з пустымі руками, калі лазачка. О, не трымайце. Вот, божечки ты мой. Глядите, какая файная, якая выдатная, якая шикоўная вяровачка. Гэта вяровачка для вас ад мяне. Трымайце гэтую вяровачку, трымайце яе моцна. У гэтай вяровачцы стабільнасць, у гэтай вяровачцы ваше шчасце на доўгія дзесяцігоддзі. Гэта вяровачка зробіць вас, боже мой, адным, шчаслівым, цэлым. Віншую, вы цяпер мае рабы, вы мае зайкі беларусы. Ну што, шчаслівыя? А чаго мы трусімся? Ну, не бойтеся, мои милые, не бойтеся, мои выдатные. Быть рабом гэта шикоўна, вы в это поверьте. И давайте дружненько скажите, няхай жыве хан Бату. Ну, давайте. Ну что вы молчите? Стой, хан!
Спыніся. Кто это сказал, стой, хан, спынися? Это вы сказали? Так, вы это не могли сказать. Озернуўся хан Бату і убачыў некага дзіўнага старога. Так, зайкі, пачакайце, паглядзім, што гэта за нахаба ў носе жаба. Эх, што ты хочаш, стары? Отпусти! Каго адпусці? Отпусти моих людей! І хто з іх твае людзі? Увесь гэты скуты народ, мои люди! І ты што, хочаш, каб я іх усіх адпусціў? Отпусти столькі людей, колькі змесціцца ў маім скіце! Ах ты нахаба! Это значит, я их збіраў рабства. Гэта, поверьте мне, справа нелёгкая. І ты хочаш, каб я іх адпусціў столькі, колькі ў гэтым скіце іх можа змясціцца. Але з іншага боку, колькі іх тут можа змясціцца? Падлічыце і напішыце ў каментарах, добра? Колькі тут? Ну, 15 чалавек. Ну, можа, 20 чалавек. Ну, можа, ад сілу, ну, не ведаю, ну, 30 чалавек. Ведаеце, у мяне сёння дзень нараджэння. Мой псіхітэрапеўт сказаў, каб я не нерваваўся, тады шмат пражыву і не пастарэю. Таму не буду нервавацца і зраблю сабе падаруначак. І нават гэтага старога не заб'ю. Зраблю яму падаруначак. Хай гэтай 20 ці 30 чалавек улезуць у скіт. Хай яму будзе шчасце. Таму зараз увага, увага. На секундачку я забяру гэтую выратоўчую вяровачку. Оп. Так. І зараз, мои родныя, мои цудоўныя, вы полезете ў гэты скіт, не бойцеся, гэта не балюча. І пачалі мои люди заходзіць у скіт. 10 чалавек зайшло. 20, 30, 40, 100, 150, 200, 500, 1000, 2000, 5000! Ой, что это такое? Чому вони перетворяються у птушок? Куди яны лятуть? Яны лятуть свае родныя мясціны, туды, дзе ты іх паланіў. Цяпер яны свободные! Стойте! Стойте! Стоять! Так, может, кто-нибудь застался? Ну, нікого нема. Так, я ведаю, гэта чароўны скіт. Я так само зараз ператваруся ў супермоцнага, чорнага, такого вялікага, гіганцкага орла і даганю ўсіх гэтых моих былых рабоў. Даганю! Зараз, увага! Увага, зараз! Хан Бату хотел ператварыцца ў вялікага орла, а ператварыўся ў звычайнага, маленькага. Ой, ай-яй-яй, у кого же перетворился? Боже мой, у пацука. Я перетворился у пацука. Ну, Джабу, ну что это такое? И это в мой день народження. Як я теперь буду завоевывать? Як я буду завоевывать белорусов? Як я их буду в рабство затягивать? Бедный я несчастный, вечно мне не жанцуе. Ну, вядома, будучы пацуком, нас ты не завоюешь. А вось московское княства у самый раз. Ой, мужик был просто счастливый, мужик был просто задоволенный. Такую файную историю рассказал. И, конечно, он был упевнены, что после этой истории Дива одновока его отпустить. Ну, вы бы отпустили, напишите в комментариях, те отпустили бы вы мужика, после того, как он вам расскажет такую файную историю, как хан Бату и таємничі стари. Я упевнений, что отпустили. И тому мужик радостно спытался у Дива: ну як? А у отказ? Все, мужик, надокучил ты мне со своими байками. Все, я тебя буду есть. Люди перетворяются в птушек. Хан Бату у пацука. Нет, это могла придумать нават самая апошняя кікімара. Почекай, ну добре. Я зрозумів, ти не любиш фантастичні казки. Я тебе правдивую історію розкажу. Самую правдивую, хочеш? Правдивую? Правдивую. Правду? Так. Мне никто ніколи не рассказывал правду, нават самая апошняя кікімара. А я тебе расскажу суперправдивую историю о цудоўная, выдатная, каханая Дива. Каханая
Так, Ой, слухай. меня никто ніколи не называл каханой, ни водяник, ни ляцом. А я назваў, бачыш, усё бывае ўпершыню. Сядай ізноў на сваю галінку, возьми сабе такійскага квасу, майго любімага, мядовага квасу, папі яго, каб настрой быў файны, і глядзі, і слухай, і глядзі, і слухай. І хто ведае, можа быць, цяпер дзіва і адпусціць нашага мужика. А гісторыя сапраўды была праўдзівая. Мужик, як заўсёды, думаў і успомніў, што ў яго была бабуля, якая была заснавальніцай знакамітай Смаргонскай акадэміі. Ведаеце, што такое Смаргонская акадэмія? Хто ведае, напішыце ў каментарах, а хто не ведае, таму раскажу. У Смаргонскай акадэміі вучылі сапраўдных артыстаў, лепшых артыстаў, але гэта былі не людзі, не бабры, не орлы, а гэта былі самыя сапраўдныя мядзведзі. І цяпер гісторыя наступная, праўдзівая, якая называецца «Чортаў скарб». Увага, увага, пачынаем. Привитание, я директор Смаргонской академии медведей. Мои медведи выступают на самых лепших пляцовках сусвету. Коли у вас есть знакомые мишки-вундеркинды, запрошайте их до нас, у нашу академию. С ними будут працаваць самые лепшие наставники. А я лепшы настаўнік, я самы лепшы настаўнік. Я любога мядзведзя навучу. У меня любы медведь будет садать на шпагат, танцевать, скакать, верши декламовать. Скажите, коли ласка, ці есть сярод вас медведи? А может, сярод ваших знакомых есть вученые медведи, а? Я их навучу, я их у одной мгновенне навучу. Коли не верите, глядите. Только учора я заловил на Лебоцкой пушчы одного мишку. Мишку зовут Грышка. І зараз убачыце, чаму ён ужо навучыўся за 2 гадзіны маёй педагагічнай дзейнасці. Цішыня, увага. Грышка. Что? Грышечка, выходь. Грышка, народ чакае. Ну, Грышка, гэта онлайн-спектакль. І у тебя убачыць толькі праз экран. Грышку трэба нешта смачнае. Але ў яго ёсць смачнае. Ведаеце, што любяць вучоныя мядзведзі? Яны любяць шакаладных зайчыкаў. Грышка, зайчык, шакаладны зайчык, ідзе, глядзі, да цябе ідзе. Ой, ад цябе ідзе. Да цябе ідзе? Ад цябе ідзе. Вылазь, Грышечка, и зайчик будет твой. Вылазь. Ну, вылазь, Грышка, вылазь. Зайчик так хочет, как ты его съел. Ну, вылазь. Зайчик скаче, зайчик просить. Ну, коли ласка, ну, вылазь ты уже нарешті. О, а теперь увага. Грышка, зайчика отрымаешь, только зроби один маленький кульбитик. Маленький, да, ну, маленечки, ну, коли ласка. Давай. И... раз. Аплодисменты, боже мой, Мишечка, малайчинка. Вось тебе зайка, возьми одного зайку, так, ешь, Мишечка, чекай. А хочешь, оп, еще одного зайку? Хочешь? Тады зроби кульбитик наоборот. Давай, кульбитик наоборот, зайка чекай, давай. Малайчина, Мишка, малайчина. Вось тебе еще один зайка, малайчина. Мишка! А хочаш третьего зайку? Для гэтага трэба пастарацца. Паскачы на одной нозе. И а теперь, Мишечка, канкан. И пара-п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 ири-па-пура-пира-пай, пара-пара-пай-пай, тара-пара-бум-бум-бира-бара-бай, буру-бабай, шпагат, як у артиста Жан-Клода Ван Дамма, шпагат, давай! Трымай третьего зайку, малайчина. Бачыце, які артыст, аплодысменты, Мішку, аплодысменты, і ён стараўся. Наш Мішка Грышка вельмі стараўся, вельмі. На, цяпер увага.
Зараз у нас мы адыгралі наш канцэрцік, таму што мы з мішкам хадзілі ад вёскі да вёскі, ад мястэчка да мястэчка, і бачыце, мішка ўжо пачынае крыху пазяхаць. Мішка хоча спаць, таму што ўжо наступіў вечар. Дзякуюць Богу, у той вёсцы, дзе мы былі, збоку была адна такая хаціночка, вось такая хаціночка была з краю вёскі. І, конечно ж, мы захацелі там пераначаваць. Ёсць хто ў хаце? Ёсць хто? Ну, ёсць! Пусціце нас з маім мішкам пераначаваць. Мы гастралявалі ў вашым мястэчку, наступіла ноч нечакана, і нам вельмі трэба пераночыць у вас. А скажите, у меня вот что, вот мне такие выраз твару, что я усіх пускаю ночевать? Не пущу! А чаму? Ну, чаму? Я разумею, что вы артисты, я сам калісьці быў артыстам, працаваў таксама ў цырку, фокусы показываў, цяпер купіў себе хату, але не пушчу, потому что соромно сказать, не могу сказать. Ну скажите нам, Ну. при ласка. Ну, як вам сказать, вот я такі добрый гаспадар Янка, все у меня было цудоўна, але ні з таго, ні з сяго пасяліўся ў мяне чорт! А ў гэты час на Беларусі вадзіліся чэрці, паветраныя, вогненыя і нават хатнія. Так, вот этой хатні чорт у мяне і пасяліўся. І што ён толькі не рабіў? З'ядаў пакінуты ў печцы дранікі, скандаў страшным голасам, рабіў у хаце праўдзівы тарарам, а па начах у мяне пад печкай нешта чырвонае, крывавае гарыць, і так страшна. Боже мой, я не магу, я ўсё не магу. А мы з маім мішкай ніякіх чарцей не баімся. Што, Не баімся. Правда? Так. Ай, вы некие бессмертные, я бачу. Ну, добра. Ночуйте у моей хаце, я пойду ў хлеў. Магчыма, ввогуле з'еду адсюль куды-нибудь в эміграцыю, бо з гэтым чартом немагчыма жыць. Ночуйте, карацей, можете нават паласавацца маёй палескай карлікавай капустачкай, я яе адмыслова адварыў. Ночуйте, а я пайшоў. Добранач. Добранач. Мішка, поїмо раніцей капустки, так? А зараз ти кладіся спать. Кладіся спать. Малий наш Мішка. Баю-бай, баю-бай. Спи, мой Мішка, засинай. Біла ноч. І кожному почали сніцца разнакаляровыя сны. Сніліся яны Мішку, сніліся павадыру. Не сніліся яны толькі чорту. Стоять! Ты затриманий! Будешь лямантовать, будешь жизнь пеленать, мы тебе у той же мгновение у цирк державный сдамо. Толькі не ў цирк, толькі не ў дзяржаўны цирк. Поздно! Стойте, ну ніколі не бывае поздно, ніколі. Ну даруйте мне, бедному няшчасному чорту. Нет! Ну добра. Ну давайте я вас откуплюся. Я, ведаеце, чаму спаць не даваў гэтаму мужику? Ну я скарб под печкой схаваў. Таму там нешта такое чырвонае і было. Скарб, разумееце, думаю, што калі я пастарэю, выйду на пенсію, то магу гэтым скарбам пакарыстацца, але, відаць, не лёс. Ну забірайце яго, толькі руку мне адпусціце. Подманишь? Ну, калі чорт падманываў, калі ласка, забірайце, самі ўбачце. Вунь ён там, ну вы там ён ўжо блішчыць. Калі лазашка. Вунь ён, вунь. И сапраўды, глядите,
Скарб? Скарб, сапраўдны? Сапраўдны скарб. Гос, Мішка! Мішка, прачынайся, Мішка! Глядзі, што тут. З таго ж часу ўсё змянілася. На гэтыя грошы мы пабудавалі цырк у 100 разоў лепей, чым цырк Дзюсалей. І нашыя выхаванцы выступалі на самых лепшых пляцоўках сусвету. І ведаеце што? Гэты чорт, ён паехаў да Праслаўскія азёры, ажаніўся там з русалкай. Яна нарадзіла яму 13 русалка-чарцей. І жылі яны, пажывалі і добра нажывалі. Як прыемна жыць, нажываць і добра нажываць. Калі мужик расказаў гэтую гісторыю, ён сам быў проста шчаслівы, проста задаволены. Цяпер ён быў проста упэўнены, што дзіва пасля гэтай файнай гісторыі яго адпусціць, бо лепшае не прыдумаць. Але бедны мужик не паспеў спытаць у нашага дзіва аднавокага вядомую фразу «Ну як?» Як атрымаў адказ? Ну, все, мужик, ты калі-небудзь русалкой жил? Ты шмат добра з ёй наживешь, а? Все, надокучил ты мне со своими байками. Буду тебе есть я. Пачакай, милая дзіванька, ну добра, не любіш ты фантастычныя казкі, не любіш праўдзівыя гісторыі пра русалак і чарцей. Ну добра, можаш мяне з'есці, а лепш перад смерцю я маю права на тое, каб ты выканала, ну хаця б одно маё жаданне. Жаданне? А может тебе еще и спинку помассировать, а? Ну добра, не жаданне, ну просьбу, однюсенькую просьбачку, добра, выканаеш? Якую просьбу? Ну, паслухай сюды, выдатная, цудоўная, самая лепшая ў свеце дзіва. Адкажы на одно пытанне. Адкажаш маё гениальнае дзіва? Ну давай, якое пытанне? Скажи, калі ласка, ці не боишься ты клаустрофобии? Клаус чаго? А вы ведаеце, што такое клаустрофобія? Ну, вядома, гэта страх цесных памяшканняў, страх ліфтаў, страх малых пакояў, там і гэтак далей. Дзіва нічога не ведала, бо было цёмнае. Ты вось, гэта страх цесных памяшканняў. Боишься ты быць у цясноце? Да нічога я не боюся, не твои Клаус, не боюся. Тады дакажы. Ну як я докажу, тут же лес, закрытых памяшканняў вакол няма, глядзецца табе поверыць мне на слово. А вот глядзі, ты калі слухала мою апошнюю гісторыю, ты піла мой смачны квас мядовы, так? Так. Ты амаль яго выпіла, бутэлька пустая. Ну так. А ты ператварыся ў маленькае дзіва, залезь у бутэльку і дакажы, што ты не боишься быць у цесной бутэльцы. Я упэўнены, што ты боишься. Упэўнены. Да і запросто. Не? І не страшно мне гэта, я гэта зраблю, глядзі. Боится. Боюсь я. Ну глядзі. Ну давай. Вось твоя бутэлька. Вось я зараз яе вып'ю. Нічого не атрымаецца, нічога. Глядзі. Я ператварилася в самую маленькую істоту у свеце. Глядзіце, сапраўды, бачыце, як яно туды залезла? Мужик вельмі здзівіўся, але доўга гэтым дзівам не любаваўся. Ён узяў, закаркаваў бутэльку, размахнуўся і што ёсць сілы зашпурнуў Браслаўскія азёры. Аддаў яе вадзяніку, а вадзянік вырыў там вялікую глыбокую 667 метраў яму на самым дне. І з таго часа дзіва знаходзіцца там. А мужик цяпер весёлы, шчаслівы, вольны. Ніхто яго есці не хоча. Настрой яго самы цудоўны, бо вы памятаеце, ён не толькі перамог дзіва, але яшчэ прадаў 35 бочак мёду самой каралеве Боне. Ідзе радасны, спявае побач з ім цудоўныя пчолкі Гэля і Мэля. Добра жывецца, Гэля! А то! Добра жывецца, Мэля! А не хош! Як добра, што ёсць цудоўныя, верныя сябры, з якімі можна перажыць любое гора, любую бяду. Гэта і была гісторыя «Мужик і дзіва аднавокае», альбо Владзімір Караткевіч і дзіва аднавокае. У нас, у Карыма,
у Абдула, у нашага Джабара, які ўжо адпачывае. Ёсць яшчэ шмат цудоўных казачных гісторый. І таму ў наступны раз мы да вас прыедзем з новым таварам, з новымі казкамі, з новымі фантастычнымі апавяданнямі. Таму чакайце нас, чакайце з нецярпеннем, у нас яшчэ ёсць шмат чаго цікавага. Ну, а гэтую гісторыю расказалі, сыгралі, зрабілі Алена Баярова И Василь Дранько-Майсюк. Алена Баярова стварыла лялькі, Алена Баярова зрабіла весь гэты рэквізіт, гэта ўсё яе фантазія. Ну, а я напісаў лібрэтта паводле казак Уладзіміра Караткевіча. Дзякуйце ім вялікі, паклон і апладысменты ўсім, хто глядзеў і слухаў. Дзякуем, Васіль, дзякуем, Алена. Маёй вось глядачкі вельмі спадабалася, сядзела тут са мною, рэагавала. Дякую. Мы просто шчаслівыя, задаволены, што спадабалася, выдатна. Так, Будзем сябры, ствараць таксама, новыя гісторыі. сябры, вельмі спадзяёмся, што вам спадабалася, хто нас разглядзеў, і тыя, хто паглядзець гэты выпуск у запісу. Мы хочам яшчэ раз падзякаваць Алене, Васілю, нагадаць, што калі вам цікава, скідайце каментары ў Аба. Магчыма, мы таксама будзем запрашаць яшчэ на спектаклі і для дарослых, і для дзяцей. А з вамі быў канал Аба, мяне завуць Воля, заставайцеся з намі, да пабачэння ўсім. До побачення. Пакуль, да пабачэння!